Доброго ранку. Привітання, сябри. А скажи мені, Лесик, ти сьогодні спортом займався? А як же? Зарядку з раницы робив. Видишь, сегодня мне приснился сон, что я стал чемпионом по скачках на батуте. Так высоко скачу, что мне часом здавалось, что я птушка. Тушка. Так, але ж гэта был сон. Хочеш, відкрию тобі секретний секретик? Який гэта? Я ведаю одно место, где твой сон може справдиться. Неужо? Зараз покажу цудовное место, где можно полетать и поскакать. Ну, Кася, ты меня здивляешь. Идешь я, ну. Усё вельми просто. Я на вулиці, далеко от студи, бачила каля древ довгий шнурок. Ён до слупа прив'язаний. Ось я й подумала, а видатно було б на їм покататися, як на тарзанці. Що скажеш, Лесик? А что, гэта амаль як на батуте. Так само можна лётать высоко, а яшчэ скакать. Давай хутчэй збирайся, часу мало. А то і раптом хтось тирані нас поспіє і чарга буде. Так, побегли. Доброго ранку усім глядачам, доброго ранку. А куди гэта ви так спяшаєтеся, що ледь мене не знесли? Кася на вулиці знайшла тарзанку. Вось мы і хочам на ёй покататься. Пойдем з нами. Пойдем. А де гэта ви яе ўбачылі? Ну там ля слупа шнурок болтається. Гэта недалеко каля студы? Ти так само бачила. Там нікого не було, а то ми з Лесиком боїмося спознитися. Дык ви ўжо спазніліся. Як? Я ж тобі казала, капуша, хутчэй. За тебе не поспели. Там аварійна бригада працює. А що яна робить? Тарзанку нашу ламає. Кася, гэта не тарзанка. Гэта электрычны провод, які абарваўся ад моцнага ветру. А аварійная бригада прыехала, каб ліквідаваць гэтую небяспеку. Нічого собі. Вось дык поворот. Вы ж, напэўна, ведаеце, што да абарваных электрычных правадоў падыходзіць небяспечна. Вядома, ведаем. Толькі мы не думали, што гэта электрычны провод. Не, хтосьці толькі трошки забыўся, так, Кася? Электрычны ток па правадах ідзе да нас у кватэры. І мы ўключаем тэлевізары, электрычныя чайнікі, зараджаем тэлефоны і планшеты. Але трэба памятаць, што з токам трэба абыходзіцца вельмі асцярожна. А калі адбылася такая сітуацыя, як сёння, то трэба выклікаць аварыйную службу і да месца, дзе абарваўся провад, не падыходзіць. Ну, гэта нам зразумела. Цяпер. Ты нам усё вельмі добра растлумачыла, Марыгоша. А катацца на тарзанцы, бегаць, скакаць і займацца спортам неабходна ў спортзале ці на спецыяльнай пляцоўцы. А не выкарыстоўваць усё, што трапіць пад руку, бо гэта можа прывесці да небяспечных здарэнняў. Запомніце гэта, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ну, а калі мы ва ўсім разабраліся, прапаную разам мультфільм паглядзець. О, самы час. Далучайцеся, сябры! Ой, як незвычайна. Ха, а каб даведацца, як бачаць мышы ці крысы, табе дастаткова прымерыць вось гэтыя акуляры. Ой, а што у вас тут показ мод? Марго, ты ўжо да пляжнага сезону рыхтуешся. Ну, не зусім так. Сама паспрабуй. Давай. Давай. Што бачыш? Ой, я цяпер такая ж сляпая, як крот, усё размыта. Ну, амаль як крот. Так насамрэч бачыць мышаня. Ой, мышаня, дзе мышаня? Касечка, супакойся, тут толькі мы. Проста я Марго тлумачыў, як адрозніваецца ўспрыманне колеру і карцінкі ў розных жывых істот. Напрыклад, вось жоўта-сінім бачаць навакольны свет сабакі. А я лічыла, што яны не адрозніваюць колераў. Іх, памятаю, яшчэ неяк смешна называлі. Дальтонікі. Вова. Сапраўды, доўгі час лічылася, што для сабак наш свет чорна-белы, але насамрэч яны маюць двухколерны зрок. Нічога сабе! А вось сапраўды чорна-белым свет бачаць коні. Так, Маргоша, а ці ведаеце вы, адкуль пайшло выказванне бачыць свет у розавым колеры?
Я чула гэта недзе. Гэта калі не заўважаеш нічога дрэннага вакол? І хто ж такі бесклапотны? Не рабі. Наши маленькие сябры, якіх мы сустракаем паўсюль, глядзяць на свет праз ружовыя акуляры. Па нейкай прычыне яны не любяць сіні колер, а таксама баяцца яскравых бліскучых палосак. І які ж цікавы жывёльны свет. Ага, вочы ва ўсіх аднолькавыя, але як па-рознаму працуюць. Ну не скажи аднолькавыя. Адны з самых дзіўных вачэй у свеце ў хамелеона. Ён адначасова можа бачыць і тое, што адбываецца наперадзе, і тое, што за спінай. А ўсё дзякуючы таму, што яго вочы могуць круціцца незалежна адзін ад аднаго. Ой, пачвара страшэнная, на цмока падобны. Ведаеш, Кася, некаторыя такіх яшчарак і дома трымаюць. Калі сустрэнеш ноччу такога ў доме, можна і прытомнасць страціць. Добра, што ў нас няма такіх гадаванцаў. Цікава, а можа у нашых гледачоў ёсць? А няхай яны дашлюць нам фотаздымкі са сваімі жывёламі і раскажуць пра іх гісторыі. Адрасы наши памятаеце? Паштовы 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак@gmail.com. А цяпер давайте мультик чарговы паглядзім. Ну што, гатовыя? Заўсёды гатовыя. Наперад да перамогі! Тады аб'яўляю гульню хітрых задачак адкрытай. Будзьце уважлівымі. Так, першае пытанне. Стаяць багаты дом і бедны. Раптам абодва яны гараць. Які дом будзе міліцыя тушыць у першую чаргу? Хуценька адказвайце. Абодва! Міліцыя? Ха, Кася, голова два вухі. Міліцыя ж бандытаў ловіць, а пажар тушыць ратавальнікі. О, Правільна, Лесік, разгадаў. Першы бал табе. Кася, будь уважлівая. ну трымайцеся, больш мяне не правядзеш. Наступная хітрая задачка. Як чалавеку не спаць 8 дзён? Як гэта? Калі толькі шмат кавы ці какавы выпіць? Лесік, ты здагадаўся? Ха, а можа гэтаму чалавеку паспрабаваць ноччу спаць? Правільна, Лесік, малайчынка. Нейкія дрэнныя задачкі. Лесік іх проста ўжо недзе чуў, таму правільна і адказвае. Нічога такога. Проста я, Кася, у адрозненне ад цябе шмат кніжак чытаю. І што ў тваіх кніжках адказы на такія задачкі ёсць? Лесік хоча сказаць, што чытанне мысленне развівае. Давай яшчэ раз паспрабуем. Можа, у цябе на гэты раз, Кася, атрымаецца правільна адказаць. Трэба ў самім пытанні адказку шукаць. Вось цяпер правільна разважаеш. Слухаем чарговую загадачку Маргоша. Добра. Колькі месяцаў у годзе маюць 28 дзён? Адзін, люты! Ты ўпэўнена? Не блытай мяне, Лесік. Вось у лютым акурат іх 28 было. Я памятаю. Па-першае, сёлета дзён было 29. Бо 2020 год высакосны. А па-другое, ці астатнія месяцы не маюць 28 дзён? Паглядзі ў каляндар. І зноў я хітрык не адшукала. Усе месяцы маюць 28 дзён. Так. Ой, давай апошнюю задачку на замацаванне. А ты, Лесік, не падказвай. Добра. На стале ляжалі 3 агуркі і 4 яблыкі. Хлопчык узяў са стала 1 яблык. Колькі садавіны засталося на стале? Я зразумела! І які правільны адказ? 3 яблыкі! Агуркі, гэта ж гародніна. Малайчынка, Кася. Вось і табе адкрыўся свет хітрых задачак. Ага! І вам якраз яблычкі за тое, што ўсе мае задачкі разгадалі. Ой, дзякуй, Маргоша! Прапаную пачаставацца і мульцік паглядзець. Давайте. А зараз надышоў час развітвацца. Мы вельмі цікава правялі раніцу. І жадаем усім выдатнага дня! А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку!